Здароў, я Рапушка і я гейм-дэвер, я дэвлю гейм і вось гэтым вось відэа я хочу распачаць цыкль відэа з расказам аб тым, як мы дэвім свой гейм. Хто такія мы? Вот я, на шчасце, не шыз, прынамсі пакуль што, і actually, у меня есть нават целая команда. Да, сустракайце. О, прыбубля, ось. Яна будзе адказная за ўвесь арт у гульні, і калі што, вось гэты ўвесь арт, што вы цяпер бачыце перад сабой, малявала не яна, і маляваў я, і таму яно ўсё выглядае вельмі крывым. У гульні яно будзе ўсё на парадак прыгажэйшым. На жаль, я пакуль што не магу паказаць ніякіх прыкладаў з пэўных прычынаў, але паверце мне на слова, там усё будзе прыгожа. Шчыра не ведаю, куды менавіта я запхаю гэты шматочак, але я толькі што заўважыў, што я абсалютна забыўся прыгадаць, што вось гэтую нашу цудоўную каманду зваць 375, вось амаль як дзён у годзе. Усё, да, у мяне ўсё, там, перадаю слова таму будучаму мне, который вот далей будзе нешта пиздзець. Да, я пачну крыху, пэўна, з перадгісторыі, а гісторыя гэтай гульні пачалася з геймджэма ад GMTK гэтага года, 2024. Для тых, хто не ведае, што ж такое геймджэм, хто такі геймджэм, да? Геймджэм, вось, галоўнае, што гэта нейкі івент, у якім удзельнікі намагаюцца зрабіць гульню за адведзены час на пэўную тэму. Тэмы, фарматы, часы бываюць вельмі розныя, гэта не важна, галоўнае вось гэтае разуменне. І вось, уласна, тэмай гульнёй вось гэтага джэма, у якім я удзельнічаў, было build to scale. Што ж гэта значыць? Ну, і зразумела, як і ў любым амаль што джэме, гэтую тэму цудоўную можна інтэрпрэтаваць вообще абсалютна вольна, як захочацца. І вось, напрыклад, пераможцы гэтага джэма інтэрпрэтавалі таксама ў вельмі розных варыяцыях, як, напрыклад, змена памераў акна, як перспектыва на фатаграфіі, як з ценямі гульня, як прыбліжэнне цывілізацый розных узроўняў і маштабаў ад мурах да не мурах, як увогуле праграмісцкае нешта, і гэтак далей. Зразумела, нахуя я гэта расказваю, пытанне добрае, але вось моя разумная галава прыдумала гэтую цудоўную тэму інтэрпрэтаваць крыху ў іншы бок. Шчыра кажучы, мне падабаюцца рэгалікі і дэкбілдеры. Што гэта такое, спадзяюся, вы ведаеце. Уласна, пагаворым пра нашу гульню. Асноўнымі сродкамі натхнення, чым я натхняўся, з'яўляюцца Slay the Spire, гэта вось прям як ікона сярод дэкбілдераў. Відавочна яшчэ ж Балатра, который адносна нядаўна прагрымеў, прям вельмі гучна, і апошняя гульня, якую я магу навесці ў якасці натхнення, гэта Dice in Folds. Вось яна самая непапулярная з гэтых трох наведзеных, але яна вельмі падобная да таго, як я уяўляю сабе гэтую фінальную ідэю нашай гульні. Наконт наратыўных стылістычных рэферэнсаў у нас ёсць цэлы сабраны мудборд усялякіх сродкаў натхнення, якімі мы натхняемся, такое усялякае вельмі рэтра, гангста, 1920-е, такія амерыканіш, электрасвінговыя, з антрапаморфамі яшчэ, каб было весялей. Вось самае блізкае сапраўды лакадэзі, як можна заўважыць, тут іх як бы некаторыя, да, некалькі прысутнічае. Уласна, цяпер пераедзем, што ж за гульня, у чым жа яе ідэя і ў чым яе выбітнасці. І так, па-першае, у нас ёсць відавочна гулец. Вось такі у нас цудоўны гулец, вось сядзіць, добра яму, да? І у гульца ёсць гэнг, у гульца ёсць братэлікі, карыша, карыфанчыкі, ягоныя ваще, вот такія вось усё, яны брат за брата, за основу ўзята, вось гэтае ўсё, і атрымоўваецца, а ёсць яшчэ варажыны, сукі, падлы, мразі, я бы ім так, і сапраўды мы ім будзем, але будзем мы ім карткамі, бо гэта ж у нас дэкбілдер, таму, як бы, піздзіцца карткамі трэба. Але, яшчэ асаблівасць галоўная гульні ў тым, што
карткі мы не выкарыстоўваем самі, яны выкарыстоўваюцца аўтаматычна ў парадку таго, як яны выдаюцца нам з калоды. І кожная картка ўжываецца адначасова для ўсіх персанажаў. А то бок, напрыклад, калі гэта жорстка ударыць, то жорстка ударыць усе. Да? Вот, жорстка ударыць, да? То кожны з іх тады ударыць адпаведнага ворага. Калі гэта там, напрыклад, пахіліцца, да, то пахіліцца таксама кожны з вашых братэлікаў, кентоў, корышаў, карэфанчыкаў, йоу-йоу-йоу. І яшчэ тут, калі што, асуджаем, да, не падтрымліваем. Шчыра не ўпэўнены, ці абавязаныя гэта прагаворваць, але на ўсялякія да, празмерныя ўжыванні алкаголю шкодзіць вашаму здароўю. Дзеці, не пійце. Добра, далей, што там я забыўся? Вось, галоўная ідэя у тым, што у нас, нашых братэльчыкаў, карэфанчыкаў будзе ставаць усё больш і больш. Наша банда будзе разрастацца проста неймавернымі маштабамі. І, уласна, у гэтым наша ідэя, наша місія, каб мы абаранялі наш генг, каб мы падбіралі самыя крутыя, самыя правільныя карткі, каб яны жорстка давалі пізды ворагам. І калі ўсё-ткі у нас нешта пойдзе не вельмі добра, і хоць адзін з нашых карэфанчыкаў здохне, то, я не ведаю, як вам, а мне будзе вельмі сумна, бо, брат за брата за аснову взята, там, яшчэ што-небудзь, всё, кароче, хуёва, вельмі хуёва, і вось это будзе, як бы, усё, і ўсё. Гейм-овер, так званы, ёсць такая у відэагульнях канцэпцыя. Так, у гэтым геймплейна ідэя, што мы маем кантраляваць нашу калоду, нашыя карткі, падбіраць самых крутых братэльчыкаў, самыя крутыя карткі, і каб у нас усё ось так вось было, да, па-рознаму, І нават з вось такога геймплея у мяне сфармавалася свайго кшталту гасла. Build the deck to skill the gang. Да, то бок, як можна заўважыць, крыху як бы пераклікаецца з тэмай джэма, да? І нават прыдумалася кшталту назва Декскеллер. Так, я полностью подзяляю ваше захапленне. Я таксама лічу, што это просто ахуенная назва, што прям муах лепш не прыдумаеш, але, на жаль, гэта чыста працоўная назва, і на рэлізе вельмі верагодна, што назва будзе ўсё-ткі нейкай іншая. І вось, дарэчы, што на контррэліза. Опа, а што ж там у нас на календары? На календары у нас ужо як бы вот это верасень скончваецца, ёсць такі момант, там 10 22-го, неважна. Першапачаткова увогуле ідэя гульня гэтая планавалася рэлізнацца аж у кастрычніку, ніхуя сабе, а гэта ўжо як бы, блядь, нешта блізка, хуёва жыць, ёсць такі момант. Пры тым, што амаль увесь верасень я праябланіў вельмі паспяхова, і Таму best case сцэнарыо для нас гэта паўдзельнічаць у наступным Steam Next Fest, который будзе якраз такі у кастрычніку. Хуёва жыць, ось такі момант, прысутнічае, хлусіць не буду. Worst case сцэнарыо гэта, конечно, прям наступны, который як бы через один, который будзе, калі нічого не блытаю, 10 у лютым наступнага года, але это ўжо прям надта зашмат, таму што з гэтай гульнёй у нас, шчыра кажучы, галоўная мэта гэта просто зрабіць гульню, каб яна была рэлізнутая ў стыме, каб яе можна было прыдбаць, каб яе можна было пагуляць, ніхуя сабе. А ўжо поспех нейкі, там нешта акупіць, нешта прадаць, у нас гэта надзеяў не маецца. Пагатоў, што на дадзены момант зроблена як бы не дужа шмат, вот прыклада так вось цяпер гульня выглядае. Падчас самога геймджэма я паспеў зрабіць вось гэтую хуйню. Да, яно ўсё вельмі уёбічнае, вельмі сырое, і яшчэ і працуе хуёва, і па коду хуёва, і ўсё хуёва. Таму было вырашана волевое рашэнне ўсё перарабіць, ўсё снесці з нуля, як звычайна, ўсё па прыгажосці, зразумела. Да, і калі што, арт таксама не актуальны, это таксама не тое. І яшчэ на будучыню хочу крыху такі дисклеймер зрабіць, што асабіста я планую рабіць контент вось тут вось больш такім тэхнарскім кшталту, kinda, то бок з праграмісцкага боку, таму крышачку наконт тэхналогій хочу пагаварыць, што будзе менавіта выкарыстоўвацца літаральна ў 2 словах. Я для гэтай гульні выкарыстоўваю Rust плюс Bevy, канкрэтна Bevy, а ён просто Rust-driven рухавік. Калі што, Bevy знаходзіцца яшчэ ў даволі ранняй стадыі
разробкі, і таму ён вельмі сыры, там не хапае штук, напрыклад, рэдактара, і таму ўсё, што ты робіш, гэта толькі пішаш код, вельмі весела. Але галоўнае, чым мяне вельмі вабіць гэты рухавік, гэта, конечно, ECS, мой улюбёны, я яго просто абожнюю, хлусіць не буду, упэўнены, калі-небудзь я абавязкова пра яго прям папіжу, будь здаровы. А на гэтым, пэўна, і ўсё. Далей па запісу ў мяне ідуць мае спробы зрабіць пасляслоўе. Адна з іх это вось гэтая хуйня, у которой я запісваў ужо пасля ўсіх монтажоў, і я просто ведаю, блядь, наколькі я ж там дохуя дышу, я вельмі выбачаюся, так я намагаўся іх вырызаць, але ў нейкі момант я забіў хуй збольшага, і я вельмі выбачаюся, у мяне насамрэч закладзены нос, і таму апынулася, што вось я так жорстка дыхаю. Я sorry, I'm sorry, I'm sorry. І яшчэ я хацеў дадаць наконт таго, што дальнейшыя дыялогі будуць выхадзіць ужо ў іншым фармаце, а то бок проста як скринкаст, тыпу я буду адкрываць ідэешку, адкрываць спіс зробленага за тыдзень, так, і прахадзіцца па ім, паказваючы ўсё, што было зроблена. Спойлер, там будзе няшмат. І недарма я прыгадаў пра тыдзень, бо так, у ідэале я хачу гэтыя дыялогі рабіць штотыднёвымі і выкладваць іх па тыднях. Але спадзяюся, не настолькі позна, як сёння, бо сёння так, я лог жорстка, плюс вось сапраўды запарыўся з вось гэтай ўсёй хуйнёй, всё. А на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй велічэзны, калі нейкім цудам просто гэтая хуйня вам патрапілася ў ютубах. Дзякую за прагляд. Можете завітаць у апісанне, там мае быць спасылка на тэлеграм-канал, дзе я буду крышачку больш актыўна посціць, вот якраз такі наконт гэтай усёй разробкі. Всё, ББ.